Белорусы, вы же все-таки белорусы. Сами не ведали, что яны не згодны. Я слышу это, как он на ходу прям пытается избавиться от белорусского языка и выучить русский язык. Выцяснение нават беларускай культуры, беларускай мовы. Нацистский бел-червоно-белый стяг. Яны ніхто. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наша сённяшняя госця – доктар філасофіі, навуковая супрацоўніца Інстытута даследавання ўсходняй і цэнтральнай Еўропы імя Гердера у Марбургу. Гэта Нямецчына, калі хто не ведае. Сябра даследчай групы рэгіёны канфлікту ва ўсходняй Еўропе. Тацяна Астроўская. Добрый дзень, спадарня Тацяна. Добрый дзень, вітаю сардэчна спадар Зміцер, спадар Максім. Спадарня Тацяна, я да вас адразу як да доктара філасофіі. Потым ужо па ўсім астатнім вашым навуковым здольнасцям пройдземся таксама, дакладней скарыстаем іх у нашых пошуках, але наколькі, скажыце, ўсё ж такі на ваш погляд, сёння, калі браць вось менавіта цяперашні час, развагі пра нацыянальную ідэю, пра яе пошукі, пра яе неабходнасць для Беларусі, наколькі яно актуальна? Ну, я думаю, что это увесь час актуальна, бо нацыянальная ідэя гэта не тое, што штосьці такое вось устойлівае, да, это тое, што ў любым выпадку змяняецца у гістарычнай перспектыве, таму я думаю, што увесь час істотна і мае сэнс спыніцца на хвіліначку і аглядзецца, хто мы, што мы, і увесь час не толькі дзейнічаць, але і разважаць пра тое, рэфлексаваць над тым, што мы робім, хто мы і кім мы з'яўляемся, і які сэнс у нашых дзеяннях. Зразумела, што калі мы кажам пра сённяшнюю сітуацыю, да, то, конечно, дзеянне тут, может быть, ідзе наперад рэфлексіі. Вот. Але я думаю, што гэтае пытанне па-ранейшаму актуальна. Ну, вы мяне супакоілі, а то быў у нас у гасцях сацыёлаг Алексей Ластоўскі, які сказаў, што назваў нашыя пошукі і намацванні такой нейкай даўніной, час якой мінуў яшчэ ў 19-20 стагоддзі, а, маўляў, вось зараз гэтым займацца это глупства і нейкая там спроба нешта там разварушыць нейкую мінуўшчыну, тое, што даўно мінула і не мае ніякай патрэбы. Ну, вось вы нас супакоілі, што ўсё ж такі займаемся больш-менш карыснай справай. Такім чынам, і сёння нам нацыянальная ідэя патрэбная, але хто, на ваш погляд, мусіць яе фармуляваць, і хто яе фармулюе сёння? Раней мы без усялякіх там супярэчнасцей сказалі, што гэта справа там палітыкаў ці мысляроў, філосафаў, можа нават паэтаў і музыкантаў. А зараз нам кажуць, вот вуліца займаецца гэтым фармуляваннем нацыянальнай ідэі. Вам як бачыцца? Ну, слухайте, я вот як гісторык усё ж таки крыху асцерагаюся пра вось актуальную сітуацыю разважаць, да, тут ужо як складана мне, і ўсё ж таки, можа быць, это вот справа больш палітолагаў, сацыёлагаў, вот, такі вось адназначны выказваць меркаванні. Ну, але вот паспрабую, мне падаецца, што хто павінен, ну, тут
Я думаю, што это ў любым выпадку не адна ідэя. Да? Гэта у любым выпадку павінен быць плюралізм ідэю, да? Які наша справа як там навукоўцаў, да? Штосьці прападумваць, можа быць, разважаць. Вот. А ўжо грамадства само у той ці іншы момант выбірае тое, што падыходзіць. Наша справа там вывучаць, напрыклад, гісторыю, да? І казаць, вот тое было, а таго не было. А грамадства, наша справа шукаць, спрабаваць адшукаць больш-менш аб'ектыўную веду пра сябе. Якая ідэя, канечне, тут і палітыкі маюць да гэтага дачынення. Тут ужо грамадства само выбірае, што ім на тым ці іншым этапе падыходзіць больш. Вот. І зноў-такі мы кажам зараз пра тое, што зараз бываецца вельмі складана, як гісторыку мне разважаць. В 2019 году у вас вышла книжка на английском языке, посвященная культурному сопротивлению в БССР. Я ее саму не читал, но читал много рецензий на нее и интервью ваши. И, насколько я понимаю, у вас там про то, что, в общем, идея Белоруссии, идея того, что у белорусов будет своя собственная страна со своим собственным языком, со своей собственной версией истории, версией прошлого, она буквально там 20, 30, 40 лет назад на этих территориях, в этих границах, она жила примерно в нескольких сотнях людей. То есть, примерно 200-300 человек об этом рассуждали, как-то думали, ждали, сожалели о том, что сейчас этого нет. А большинство белорусов, подавляющее большинство, 99%, она была безразлична. Это правильно ли я понял, о чем вы написали, да или нет? Дзякуй за пытанне. Значыць, па-першае, хочу сказаць, што будзе вас магчымасць пачытаць, калі хочаце, то мы калі будзе жаданне, мы зараз якраз канчаем пераклад на беларускую мову, павінна на наступным годзе ўжо выйсці кніжка, беларускае выданне. Я б сказала, што не зусім так. Я імкнулася паказаць, што, па-першае, што нацыянальнае для мяне было, калі я стала разбірацца з гэтым пытаннем, то я зразумела, што наогул там дыскурс, дысідэнцтва, супраціва, ён быў вельмі звязаны з такімі памкненнямі да дэмакратыі, да звяржэння камуністычнага ладу. Прынамсі, у такой логіцы халоднай вайны, гэта ўсё так у такім ракурсе разважалася. А тая інтэлігенцыя, якая была ў Беларусі, про якую я пишу, для іх, зразумела, што это пытанне былі таксама істотныя, дэмакратыі, правоў чалавека, але все ж таки вельмі істотным, і тое, што іх адрознівала ад іншых, это было нацыянальнае пытанне, тое, пра што вы кажаце. Але гэта не азначае, што была нейкая частка, якая была вельмі такая гамагенная, яна імкнулася да нацыянальнай, да незалежнасці, да аўтаноміі ці незалежнасці, а ўсе астатнія усім усё роўна было. Не зусім так. Былі людзі, якія сапраўды ўжо сабе у 70-е гады эту незалежнасць уяўлялі беларускую. Сярод іх, напрыклад, быў Зянон Базняк, который абсалютна в прынцыпе не атрымалася так, што это цікавая гісторыя. Мы ведаем яго палітыка, 90-е, канец 80-х. В прынцыпе, мы ведаем, конечно, пра яго і больш, але может быть такая менш вядомая гісторыя. Ён, в прынцыпе, атрымліваецца, вырас, быў выхаваны такім, неяк атрымалася захаваць ту несавецкую ідэнтычнасць, яго сям'і, яго такім чынам выхаваць. Ён, в прынцыпе, быў з самага пачатку такім несавецкім ці антысавецкім, погляды яго былі. І ён ужо, в прынцыпе, ён успамінае, што ён 60-е, у канцы 60-х пра незалежнасць беларускую разважаў, если ён выдаў гэты памфлет такі, сам выдатаўскі, палажэнне в Беларусі, на рускай мове,
дарэчы, напісаны 1974 год, вот, дзе ён піша там вот прамым як бы разважае прямо пра вось незалежнасць Беларусі. Вот гэта такі прыклад, ну, дастаткова, я б сказала, радыкальны, да, в гэтым сэнсе, што ну, не ўсе так думалі. Хтосьці, ну, для большасці гэта вот просто была як бы фундамент іхняй згоды быў нязгода з гэтай нацыянальнай палітыкай савецкай дзяржавы, якая не давала ці там не давала беларускай мове, беларускай культуры развівацца. Ці можа быць спрыяла, ну, нейкім чынам можа быць і спрыяла, але не так, як там, бо знікала беларуская мова з вёскі, да, знікала вот эта традыцыйная беларуская культура. І інтэлігенцыя ўсё гэта, ну, бачыла, гэта мова, в прынцыпе, з якой яна вырасла. Вот, и она бачила это, назирала это знікнення, это выцяснення, да, зараз не могу вельмі хутка беларускае слово. І вось прычына як бы нязгоды, прычына вось гэтай крытыкі савецкага ладу была вось гэта назіранне як бы этой трансфармацыі ці выцяснення нават беларускай культуры, беларускай мовы. Вось, і да, і гэта вось тое, што іхняя згоду і ну, это не значыць, што ўсе марылі пра незалежнасць. Хтосьці сабе нават уявіць, ну, большасць, напэўна, не магла сабе нават уявіць, што савецкі звязак, да, як вось дзяржава такая вялікая знікне там праз, калі мы кажам пра 70-е, там праз 15 год яе не будзе, напрыклад, ці яна ўжо будзе пад пагрозай, да, там 15-20 год. Вот. Таму тут бы як бы, ну, зусім розныя, і я, в прынцыпе, гэта імкнулася паказаць у сваёй кнізе, што розныя погляды былі, розныя варыянты нязгоды існавалі. Вот. У кожнага, як бы, кожны па-свойму это рабіў. А вот смотрите, если я, вот, предположим, в 1975 году приезжаю в Минск и хочу вот как бы пообщаться вот с людьми, которые, ну, вроде Зенона Поздняка и людей, которые вот вокруг него, может быть, старшего поколения, может, меньшего поколения. Вот весь этот круг людей, это вот сколько их было вот в Минске? 10 человек, 20, 30, 100? Вот, не пытались подсчитать? Ну, так вось дакладна не спрабавала, але зноў-такі вы кажаце пра, ну, нязгодных там зусім. Я пісала в прынцыпе пра нацыянальна арыентаваную інтэлігенцыю, да? Я кажу пра тое, што былі яшчэ іншыя групоўкі, да? Былі вось там, ну, той же Міхась Чарняўскі, напэўна, да, гісторык, археолог, ён такі быў адным з першых, хто прапанаваў там класіфікацыю нязгодных, так? Ён казаў пра нацыянальна арыентаваную інтэлігенцыю, ён казаў пра агульна інтэлігенцыю агульнадэмакратычнай накіраванасці. Але, напрыклад, была такая група, як габрэйская меншасць, якая там былі таксама людзі актыўныя, якія змагаліся, да, за эміграцыю ў Ізраіль, за эміграцыю з савецкай Беларусі. І яны таксама, ну, былі дастаткова актыўныя, і таксама яны, ну, былі нязгодныя з тым, што вот адбываецца ў савецкім звязку. І там пісалі петыцыі, пра гэта наогул мала вядома. Таму вот як бы, ну, што вы дакладна хочаце падлічыць, калі мова ідзе пра нацыянальную арыентаваную інтэлігенцыю, да, то я думаю, што тут зноў-такі выглядзячы, з якімі пытаннямі мы будзем. Я думаю, што вось, ну, тых, хто сапраўды як бы больш-менш актыўны быў, напэўна, можа быць, там каля сотні было. Вот. Тых, хто спачувалі і нейкім чынам, можа быць, яны нават самі не ведалі, што яны нязгодныя, але вось яны рабілі сваю справу і, ну, вот, настолькі, да, што вось яны там некія дысідэнты там ці антысавецкі неяк накіроўаны. Яны не былі гатовы гэта прызнаць, але яны рабілі сваю справу так, яны працавалі вось на карысць беларускай культуры, што ўрэшце рэшт прывяло да таго, што вот у тым ліку, што Беларусь здабыла незалежнасць і... То есть, правильно я вас понял, в 1975 году в Минске жило, ну, примерно 100 человек.
которые в самом деле постоянно думали о том, регулярно думали о том, что вот было бы хорошо, если бы Беларусь была независимой. И плюс еще какое-то небольшое какое-то количество людей вокруг них, может быть, тоже еще 100, 200, 300, может быть, 1000 человек. Это вот такой среда людей, которые вот думают про Беларусь, про независимую, а вокруг вот что-то другое. Об этом больше и никто и не думает. А вот эти люди, вот они они на что-то надеялись, у них были какие-то вот ожидания, что вот это случится, или вот в 1975 году они представляли, что вот Советский Союз упадет, или как-то вот... И как они вообще тогда жили? Ну, я вот уже спрабавала растлумачыць, што ў прынцыпе большасць не ўяўляла сабе гэтую сітуацыю, што Беларусь там калісьці, я так думаю, што стане, можа быць, дзесьці там у марах, але вось па тых дакументах, па тых крыніцах, якія мы бачым, большасць усё ж такі шукала і бачыла нейкія такія больш прагматычныя рашэнні, ці там прагматычныя нейкія мэты ставіла, напрыклад, там падтрымка беларускай культуры, захаванне там спадчыны, Хрушчоў гэта там не распачаў, а зноў пачаў яшчэ руйнаванне храмаў, руйнаванне там гістарычных будынкаў, вось пад эгідай кампаніі з барацьбы з рэлігіяй. І хтосьці там займаўся тым, што спрабаваў неяк там супрацьстаяць гэтаму, ці вось гэтая вядомая спроба Зянона Пазняка і Лявона Баразны абараніць Нямігу старую, калі там друкавалі артыкул у «Праўдзе» ў 67-м годзе нейкімі праўдамі і непраўдамі, бо гэта было вельмі складана туды папасці. І кожны, з аднаго боку там захаванне спадчыны, з другога боку збіранне нейкай інфармацыі, там збіранне старых друкаў, якія там з 30-х гадоў захаваліся, ці там з часоў беларусізацыі. Я думаю, што мало хто так далёка глядзеў. Нават калі мы 80-е паглядзім, то шмат хто з тых, хто пасля ўжо 86-м кажа пра незалежнасць Беларусі, там это ўжо новае пакаленне, больш маладое, якія да тутэйшых, да талакі належалі. Яны яшчэ, калі мы, напрыклад, такі друк самвыдатаўскі «Ілюстрадзён» возьмем, там яшчэ абмяркоўваецца рэфармацыя. Может быть, это было прыкрыццё такое, тут складана сказаць. Там, в прынцыпе, абмяркоўваецца рэфармацыя сацыялістычнай сістэмы. Там вядзецца пра беларускую, што датычыцца беларускай гісторыі, беларускай культуры, мовы, там дастаткова радыкальныя ідэі. Такі супрацьстаянне палітыцы нацыянальнай, савецкага звязку. А што датычыцца палітычнай аўтаноміі, там, в прынцыпе, хутчэй это ўсё ў межах сацыялістычнай ладу яшчэ абмяркоўваць. Там паглядзіце, напрыклад, на прыклад, здаецца, Югославія абмяркоўваецца, паглядзіце, яны там сацыялісты, але у іх лепей неяк атрымоўваецца, чым у нас там будаваць сацыялістычную сістэму, напрыклад. Так яны пішуць. А пасля ўжо праз 5 год, калі ўжо там перабудова пачынаецца, там ўжо зусім іншая палітычная, бо, як я казала ўжо, ідэя это не тое, што штось такое стойлівае, это тое, што фармуецца у тым ліку ў залежнасці вельмі моцна ад абставінаў палітычных, культурных, сацыяльных, ад міжнародных, таго, што у свеце адбываецца. Да вас пытанне з аднаго боку як да гісторыка, але з другого боку як да чалавека, які жыве сёння і сочыць за тымі падзеямі, якія сёння адбываюцца. Калі паглядзець на працэсы, якія адбываліся, хай не ва ўсім грамадстве, але ў частцы грамадства
тады вот 70-е 80-е гады працэсы вось менавіта нейкія такія нацыянальныя адраджэнскія, можа быць, фармаванне нейкай тагачаснай нацыянальнай ідэі, можа быць, нават капнуць крыху глыбей і дайсці да часоў стварэння БНР, і вот працэсы, якія цяпер адбываюцца ў беларускім грамадстве, ёсць нейкія паралелі, можна іх параўноўваць? Ну, мне падаецца, што, па-першае, вось не было б таго, што сёння адбываецца, да? Без таго, што вот, ну, без гэтай працы, якая кожны дзень адбывалася, да? Гэтай працы, якую рабіла вось беларуская інтэлігенцыя, там, як мы іх хочам называць, там, інтэлектуалы ці там нацыянальна ангажаваныя асяродкі, якая пачыналася там яшчэ, вот, ну, можа быць, нават і з сярэдзіны 19 стагоддзя. Вось без гэтага ўсяго не было б таго, што зараз адбываецца, да? Паглядзіце там на, ну, можа быць, гэта ўжо абмяркоўвалі, да, з тым жа чырвона-белым сцягам, да. Вот яго, в прынцыпе, захавала, атрымліваецца, вось праз савецкі досвед, пра савецкую, пра досвед савецкай гісторыі, захавала вось гэта нацыянальна ангажаваная інтэлігенцыя, якая вот, ну, на той час, у тыя часы думала пра такім ці іншым чынам, пра захаванне вот этой спадчыны беларускай. Да. Пасля ён вот з'явіўся у 80-е, у канцы 80-х, як сімвал такой новай незалежнай Беларусі. Вот. І вельмі доўгі час атрымліваецца вось, ну, вот, сколькі, 25 год чырвона-белы сцяг быў такім сімвалам, ну, апазіцыі. Вот. І калі гэта, можа быць, уяўленне нязгодзе, яно нарэшце дасягнула вялікай колькасці людзей, то атрымліваецца яны, ну, вот, этот сімвал, ён уже існаваў, тут яго проста вот, ну, вельмі дастаткова лёгка можна было ўзяць у рукі, і бо это сімвал ужо быў сімвалам нязгоды, разумееце, сімвалам незалежнасці, сімвалам, у прынцыпе, і так сашмат, гэта тая праца, якую якраз і мне хацелася ўзнавіць, пра якую мне хацелася сказаць у сваім даследаванні, да, вот это каждадзённая праца, якой займаліся гэтыя людзі, які займаўся там, і кожны па-свойму, разумееце, кожны па-свойму, вот з тых, пра каго я пісала, яны так ці інакш працавалі на карысць захавання беларускай культуры, беларускай ідэнтычнасці ў савецкія часы, да, і вось пасля тую спадчыну, якую яны захавалі, можна было ўжо, яна дапамагла і незалежнасць Беларусі аб'явіць, і зараз яна ўжо была як бы гатовая для таго, каб, ну, далей з ёй працаваць, скажем так. А были какие-то попытки вот, проповеди, вот, какого-то хождения в народ? Вот выходит, условно говоря, Зенон Поздняк в 1973 году и вот пытается как-то вот обратиться к людям, сказать им, что белорусы, вы же все-таки белорусы, что у вас есть какое-то вот прошлое, и оно довольно славное, и кроме Советского Союза у вас еще есть Великое княжество Литовское. Вот такие попытки были и не были? И если были, то насколько они были регулярные? Ну, это доброе пытанне, вот, тому что вот, як бы, которого, конечно, я себе задавала, калі вось писала. Ну, наприклад, глядзіце, калі мы разважаем про самвітат, да, і вось самвітат увесь час, там, калі мы, вот, ну, даследаванні там холоднай вайны, калі мы вот самвітат, в принципе, гэта тэрмін, які звязаны там як феномен расійскай культуры увесь час абмяркоўваўся. Вот. І калі мы кажам пра самвітат, то вось, ну, насамрэч, калі мы падумаем, наколькі быў, ну, зноў такі, тут
сам выдат розны быў там, гэта можна было просто там літаратуру перадрукоўваць нейкую, нават і папулярную, да, і калі мы кажам пра распаўсюджванне нейкіх ідэяў, такіх больш радыкальных, да, распаўсюджванне крытыкі савецкага ладу, распаўсюджванне крытыкі там савецкай палітыкі ці там нейкіх дэмакратычных ідэяў, да, то наколькі уплывовыя былі, наколькі вялікая колькасць людзей такі самадат магла атрымаць. Вот. І мы разумеем, што, в прынцыпе, гэта была невялікая колькасць людзей, то не было такіх магчымасцяў, якія зараз існуюць, да? Каб вось этой ідэі альтэрнатыўныя распаўсюджваць. Вот. Это, калі мы паглядзім уважліва, то ўсё роўна былі такія дастаткова невялікія колы інтэлігенцыі, якім это ўжо было цікава. Да? У прынцыпе, хтосьці там, канечне, далучаўся, вот. Але ў прынцыпе у гэтым сэнсе гэта невялікая колькасць людзей. Але вось адна з маіх тэзаў, якія я таксама лічу вельмі істотныя, які, як я спадзяюся, можа змяніць тут крыху погляд, да, вось на то, што такое нязгода, якім чынам яна праяўляецца. То мне падаецца, што вельмі істотны такі момант гэта тое, што гэтая нязгода яна магла распаўсюджвацца і ў афіцыйных, праз афіцыйныя сродкі камунікацыі, так скажам. І гэта, па-першае, это літаратура, да? Літаратура это тое, што мы ведаем, што там савецкі народ быў там самым чытаючым народам, вот. І ў гэтым сэнсе пісьменнікі былі ў такім выгонным становішчы, бо яны пісалі, яны тэарэтычна мелі магчымасць друкаваць. Яны друкавалі, вельмі шмат друкавалася. Вот. Зразумела, што это было не заўсёды лёгка. Да? Трэба было прайсці праз шмат бар'ераў там і выдавецтвы. Да? Это цэнзура, і калегі, там, абмеркаванні, рэцэнзіі. Это ўсё было складаны і цяжкі працэс, які шмат высілкаў вымагаў для тых, хто сапраўды спрабаваў пісаць штосьці, скажем так, не абавязкова альтэрнатыўнае, але ў тое, што чалавек сапраўды верыў і нейкую, карацей, я хочу сказаць, калі вы мяне разумееце, да? Калі вы не зразумела, задавайце, калі ласка, што эти альтэрнатыўныя ідеі маглі пашырацца таксама праз афіцыйны дыскурс. Вот. І гэта тое, што насамрэч пашырала межы гэтага афіцыйнага дыскурса. Да? Калі мы кажам пра Васіля Быкова, да? Які там сваё альтэрнатыўнае бачанне таго, як трэба пісаць пра вайну. Ён жа іх друкаваў, у прынцыпе, афіцыйна. Там былі выпадкі, калі там мёртвым не баліць, забаранілі там на 20 год. Вот. Але ў прынцыпе амаль усё, што ён пісаў, друкавалася. І ён здолеў праз гэтую увесь час, можа быць, і барацьбу з цэнзурай, і самім сабой. Але ён здолеў пашырыць поле таго, што было дазволена. Ён здолеў наша ўяўленне пра вайну змяніць. Вот. Тое ж самае зрабіў Владзімір Караткевіч, калі мы кажам пра беларускую гісторыю. Это цяжка яму далося, да? Але ён зрабіў праз афіцыйны друк. Дайшоў да беларускага чытача, здолеў гэта зрабіць і свае ідэі пашырыў. Таму это не абавязкова павінна было ісці ў народ і радыкальныя палітычныя ідэі. Гэты працэс быў зноў-такі каждодневная праца такая. А вот еще такой вопрос. Вот люди, которые занимались таким вот культурным сопротивлением и радикальным, и, как вы говорите, вот довольно в мягкой форме, полуприкрытой в рамках большой советской книгоиздания, литературы. А вот у них какая вот сложилось отношение или культура отношения вот к людям, к белорусам? Вот это те, к кому нужно было проповедовать, да, то есть они заблудшие. Или там было какое-то неприязненное к ним отношение, потому что они вот не всегда, не сразу и с небольшой охотой отзываются на их призывы. Вот как это выглядело? То есть вот когда такой вот человек, который занимается культурным сопротивлением, обращался к белорусам, он в них видел кого?
Мгм. Ну, это добрае пытанне, бо як бы мне падаецца, што это вот і для нас і зараз істотна, калі я ж такі дазволю сабе пра вось актуальную сітуацыю разважаць, про то, што Зміцер вы пыталіся, што вот это вот пытанне, мне падаецца, самапавагі і павагі да іншых, да тых, хто вось яно вельмі істотнае, да, яно якраз павінна у падмурку там нацыянальнай ідэі ляжаць, і яно гэта, ну, вось, як бы, это тое, што, можа быць, нашу такую, ну, цэльнасць нашай ідэі ці ідэнтычнасці можа падтрымоўваць. Вот. І мне падаецца, што з аднаго боку, ну, вот, зноў да вашага пытання ўжо, Максім, да, як яны адносіліся, ставіліся, да, вось да тых, хто... Мне падаецца, з аднаго боку, это было такое нават захапленне, да, беларускім народам. Ну, калі вы цікавіцеся беларускай культурай, беларускай мовай, то зразумела, што вы павінны паважаць там з павагай і да таго, што да культуры, калі вы ставіцеся тут да таго, хто культуру стварыў. Смотрите, я перебью. Вот я отношусь с уважением, а потом иду по Минску и вижу, как человек вот прямо у меня, я слышу это, как он на ходу прям пытается избавиться от белорусского языка и выучить русский язык. И вот как бы вот, то есть я захвачен белорусской культурой, она меня пьянит и вдохновляет, а вот вокруг меня множество людей, которые от этой белорусской культуры усиленно, ускоренно пытаются избавиться. И вот как к ним вот относились вот деятели культурного возрождения, пробуждения, сопротивления белорусского. Вот они их как бы вот там проклинали или наоборот там пытались вот как-то им объяснить, что брат, ты делаешь неправильно, нужен там брат или сестра. Надо как-то думать по-другому. Вот как они к этому относились? Ну, слухайте, тут я якраз спрабавала про то сказаць, што з аднаго боку ідэальны панятак народу існаваў, да, бо як народ это той, што хтось стварыў культуру, той стварыў мову, да, а з другога боку, конечно, это канкрэтныя людзі, якія там вось, можа быць, тую культуру адмаўляюць, якія ідуць, напрыклад, адмаўляюцца там ад выкладання беларускай мовы ў школе, да, ці кажуць, ну вот на што нам, ці спрабуюць там перайсці на трасянку, да, і вот такая вот, да, зразумела, што вось этой выпадкі там неталерантнасці, да, ці вось это панятак манкурта тых, хто адмовіўся, да, ад беларускага, ад свайго, як бы ад сваёй традыцыі, ад сваёй культуры. Ён зразумела таксама, ну, ўсё гэта існавала. То есть з аднаго боку так былі спробы далучыць, адукаваць пра, ну, гэта ўжо хутчэй там да 80-х адносіцца. Мне здаецца, што дастаткова ўсё ж такі замкнёна існавалі гэтыя колы на нацыянальна арыентаванай інтэлігенцыі ў 70-й. Вот калі мы кажам пра 80-й, там уже былі спробы, да, як можна там 86-й год, да, брачок якраз там і кажа пра то, як вот як нашмат больш моладзі там прыкнула б да нашага, як іх пераадукаваць, скажем так, як данесці гэтую істотнасць беларускага пытання, скажем так, да больш шырокай. Але, конечно, быў гэты такі скептыцызм быў, і такое была, можа быць, дзесьці пагарда да тых, хто там вот адрокся, да, вот. І, конечно, ну, была ў гэтым сэнсе такая по-свойму радыкальнасць, да. Вот, ну, это тое, што мне падаецца, што, можа быць, ну, трэба было пазбегнуць вот зараз, да, што вот, ну, ўсё ж такі, ну, кожны беларус, ён застаецца беларусам, нават на тыя, можа быць, не зусім там, калі ён недастаткова палітычна актыўны, да, вот, ну, не павінна гэта пагарда быць, да, павінна ўсё ж такі быць разуменне, што, да, вот мы як нацыя, яна, ну, з розных асобаў складаецца, да, і тут плюралізм погляду ён існуе, і складана, як бы, яго, калі мы пачнём яго знішчаць, то это таксама не ёсць добра. Беларус ведае это. Тацяна, я да вас яшчэ як да гісторыка. Зараз наша афіцыйная прапаганда, дзяржаўныя структуры шмат кажуць пра нацысцкі бел-чырвона-белы сцяг, пад якім
шмат злачынстваў супраць беларусаў тварылася. Адкажыце ім як гісторык. Мне падаецца, чырвона-белы сцяг выдатны, прыгожы. Што прыгожа, это зразумела. Сцяг, які беларускі народ абраў, і ён мае права ім карыстацца, і мае права лічыць яго сваім сімвалам. Тут прапаганда не мае ніякога дачынення да гэтага. Яны ніхто. Гэта зразумела, але ці могуць яны на нейкіх гістарычных прыкладах даказаць, што сапраўды гэта нацысцкі сцяг, што пад ім злачынствы здзяйсняліся? Канечне не. Я думаю, што тут ёсць такія эксперты, якія займаліся гэтым пытаннем. Тут я у гэтым пытанні не эксперт, але канечне, як чалавек, які штосьці ведае, канечне не, бо любыя сімвалы гістарычныя, яны маюць складаную гісторыю. І зразумела, што была інструменталізацыя асаблівая у гады Другой сусветнай вайны бел-чырвонага белага сцяга, але вы самі выдатныя, мне здаецца, што гэта ўжо абмяркоўвалася шмат разоў. Эта інструменталізацыя, яна не сведчыць ні аб чым і не азначае, што мы павінны ад яго адмовіцца. Цалкам з вами згодны. На жаль, трэба завяршаць нашу цікавую размову, і на завяршэнне, як звычайна, я прашу ўсё ж таки сфармуляваць вашу нацыянальную ідэю, ці можа быць нацыянальную ідэю, якую вы бачыце, назіраеце у сённяшнім дні, як яна фармуецца, у што яна фармуецца. Якая яна? Мне падаецца, што наша нацыянальная ідэя ў тым, як я яе бачу, як мяне выхоўвалі, як тое, што я бачыла у людзей, пра якіх я чытала, якіх даследую. Мне падаецца, што істотнае это якраз, па-першае, павага для сябе, павага да іншых. Істотная гэта салідарнасць, істотная гэта дапамога, істотная гэта прызнанне сваёй унікальнасці, але ў тым ліку і прызнанне унікальнасці іншых. В прынцыпе, прызнанне таго, што мы частка проста сусветнай гісторыі, мы частка, мы адна з сусветных культур, і мы гэта, і у тым ліку, з аднаго боку прызнання нашай унікальнасці, але з другого боку проста будаванне ў сусветную гісторыю. Прызнанне сваёй унікальнасці і ўбудаванне ў сусветную гісторыю. Калі коротка, скарочаны варыянт нацыянальнай ідэі ад Тацяны Астроўскай. Усё астатняе дададзім. Дзякуй вялікі вам, Тацяна. Вось такі кубачак, я спадзяюся, нейкім чынам калісьці даедзе да вас ад нас. Гэта наш сімвал нашай нацыянальнай ідэі, дакладней праграмы пра нацыянальную ідэю ад Еўрарадыё і крамы «Сімвал Бай» з нацыянальным каларытам. На памяць пра нашу размову нейкім чынам вам перададзім. Дзякуй вялікі. Тацяна Астроўская, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй вам.